Вяртанне да роднага слова і позні дэбют у паэзіі – гэта лёс маёй сённяшняй суразмоўцы Аліны Легастаевай. Актуальныя праблемы сучаснасці – гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. За ім жыцца, за вечарэя, паслядзённая метусні, вёска вечара – Верацеі вышыні падорыць агні. Я напісаў гэты верш некалі, таму што вот неяк мы ехалі па дарозе і вечарам позна раптам вот эта вёска з такой вот прыгожай, нейкай паэтычнай назвай. І я вось памятаю, што Рыгор Іванович Барадулін там нават свой радок унёс у гэты верш, калі ён рыхтаваўся да выдання. І гэта ж ваша радзіма. Так, гэта мае родныя верацеі. Калісьці, калі лічыць стагоддзі цягнікоў, то ў 41-м вагоне мяне немаўляткай унесла мама. І вось 41-й вагон рухаўся, рухаўся па жыцці. Ён адышоў, прайшоў 20-е стагоддзе, ідзе і рухаецца ў 21-м стагоддзі. Мая вёска вельмі, вельмі знакамітая, таму што яна, пэўна, існуе 3 стагоддзі. Бо мая мама нарадзілася у 1915 годзе, а вёска ж ужо была. І мой дзядуля працаваў настаўнікам у пачатковай польскай школе. Мая матуля 4 класы польскай школы скончыла, а тату яна навучыла чытаць па газетах. Вот вы так сказали, цягнік рухаўся, 41-й вагон. Ну, бацька ваш быў памочнікам машыніста. Так. І Крулеўшчына. Я калі ездзіў з Мінска у Полацак свой родны, абавязкова ў Крулеўшчыне спыняліся, і там стаяў цягнік аж до 3 гадзіны. А што для вас Крулеўшчына гэта? Крулеўшчына пасля верацей гэта другі дом. Гэта станцыя, дзе прайшло маё юнацтва, дзе я скончыла школу, дзе мяне прывялі ў другі клас. І калі я скончыла школу, у мяне не было ні пасведчання, ні пашпарту. Пакуль я ўсё гэта зрабіла, падаваць дакументы ў інстытут было позна. І я, атрымаўшы пашпарт, прачытала аб'яву, што ў Мінску ёсць школа кінамеханікаў. І я сказала, што ж я, тата, буду сядзець. Я прыехала ў школу кінамеханікаў. І зараз, калі я еду па Мінску, каля кінатэатра «Мір», я заўсёды прыпамінаю, як я праходзіла там практыку, а потым жыццё зноў мяне паставіла ў такія абставіны, што я кінула кінамеханіка, я стала працаваць у школе піянерважатай. І ведаеце, я падала ў Віцебскі педагагічны інстытут і паступіла. Вось вы учора прыпомнілі, як вам занізілі адзнаку па замежнай мове, а я замежную мову нават не здавала. Я здала 3 экзамены і апошні нямецкая мова. А ў нас у 8 класе памёр настаўнік. Ожы
цудоўны чалавек. І ведаеце, з той часіны я не вучыла, не вучыла нямецкую мову. І калі я прыйшла на экзамен, два настаўнікі, жанчына і мужчына, мне захацелася да жанчын пайсці, адказваць. Але так выпало, что мне пришлось идти до мужчины. И он спросил меня, где вы скончали школу? Я говорю, Крулевщина, кто вас учил? И я рассказываю. И оказалось, что это лепший сябр доставника, який примал у меня экзамены. И ведаете, он не спытал у меня ни о чем. И он открыл зачетный лист, поставил отзнаку, я вышла, разгорнула, а там хорошо написано, чем я могла одяковать этому наставнику. Только тем, что я на пятом курсе навыдатно сдала. Ну вот это учинок, как кажут, это. Ну вот теперь я хочу вот вернуться до нашей той давней встречи в Довгинове, когда 105 годов с Митраку Бядулі, вечерина, и вот мы тогда познакомились, там был Олесь Письменков, и что я хочу сказать, ваш тягник вас завел далеко от Беларуси. Войсковец вас взял с собой по житті, и вы надолго были оторваны от белорусской культуры, от белорусской мовы. И вот вертання на Лагойщину, вертання на родзіму, это было вертання до мовы. Я лічу, что коли ты сгубил батьку, ты не круглый сирота, мати есть. Коли ты сгубил мати, ты так само еще не круглый сирота. Вот круглый сирота ты тогда, когда губляешь родиму. Вот когда ты сгубил родиму, вот тогда ты круглый сирота. И я так счастливо отчуваю себе на своей земле. И я так рада, что я вернулась. Когда бы я засталася там, это была бы трагедия. Для меня это была трагедия, бо я ведаю наставников, а я працавала у той час уже у школе наставницей, якія при развале Союза разбегаліся хто куды, хто ў Россию, хто ў Ізраиль, хто ў Беларусь. І ведаеце, сёння, калі я гляжу телебачанне і бачу, як бомбяць Ізраіль, Палестину, у Аждодзе мае сябры, у Аждодзе, у Расіі мае сябры. І калі б я не вернулася, маім дзецям не было б ніякой перспектывы наладзіць там жыццё. Достойное жыццё. Вы вернулись до мовы, до белорусской, и почали писать вот первые вирши. У вас народились именовито вот по-белоруску. Ну вот я памятаю, вы читали вот коротенький такой вирш, напевно, он один из первых был, про мову, про вертання. Вы, калі ласка, нагадайте этот вирш. Про мову. Ведаете, калі говорить, як верталася до мовы, то вельмі складана верталася, тому што не было асяроддзя, не было з кім размаўляць, але ўсё ж такі мова, напэўна, жыла ў маіх генах. Ведаеце, калі я аднойчы ў пераходзе сустрэла дзіцячую, взяла кніжку, паглядзець, разгартала кніжку і бачу такія радкі. Дзве вароны на суку мелюць языком муку. Ну, нешта мне так гэта смешна стала. І я сказала сабе пра варон. Дзве вароны. Дзве вароны на суку раптам выдалі ку-ку.
долго укладали совы им азы замежной мовы. И урешт праз два гады вымовили два склады, а на третий, дякую совам, першее сказали слово. Вынік тут і безумоўны. Не цурайся роднай мовы. Варта нават чалавеку ганьбіць, хто сваё ад веку, пад музык замежных звон памятаць пра дзвюх варон. Напэўна, было для вас шчасцем і было для вас нейкім прыгожым, светлым момантам адносіны беларускіх пісьменнікаў, класікаў нашых да вас, як яны прынялі вас? Я ўспамінаю, як мяне прымалі ў саюз пісьменнікаў. Ведаеце, я сядзела такая збянтэжаная і думала, і каму я патрэбна, і хто мяне ведае. І калі мне папрасілі пачытаць верш, я прачытала беларускі верш. І помню, як Вольга Іпатава сказала, ну вось, такі верш. Я помню постаці Шамякіна, Барадоліна, помню, ну усіх, хто быў у зале, я пачытала верш. Мяне прынялі ў саюз пісьменнікаў, і назаўтра я ехала в Лагойск, ведаеце, я плакала. Я ўсю дарогу плакала. Не таму, што прынялі ў саюз, а таму, што я адчула, якая гэта адказнасць. І таму, калі я пішу, я стараюся дакладна сказаць і шчыра сказаць. І сказаць так, каб гэта не толькі можа быць маім стала, а каб гэта нашло водгук у душы другога чалавека. Гэта самае галоўнае, мне здаецца, калі тваё адчуванне, яно сугучна камусьці, і толькі чалавек не можа сказаць. Ён кажа, і я так думаю, вось і я так адчуваю. А вось ты сказала, і гэта праўда, бо кожны раман, які мы чытаем, кожную кнігу. Па-першае, калі гэта будзе фантазія, калі гэта будзе выц. Але нам хочацца верыць, што гэта было праўда, так? І вось калі гэта праўда, калі слова праўдзівае, яно заўсёды знаходзіць водгук. Калі я рыхтаваўся да нашай сустрэчы, я прачытаў многае, што пра вас напісана. Гэта жанчына рушыць стэрэатыпы пра паэтак-летуценец. Хаця яна па-мастацку чытае вершы, але не губляе іранічнага стаўлення да сябе і свету. Рэальна ацэньвае сітуацыю. Вы згодны з такой характарыстыкай? Згодна, таму што, ведаеце, мяне жыццё ставіла ў такія абставіны, што я не магла іншага кроку зрабіць. Школу скончыла кінамеханік, прафесія, мужчынская прафесія, але я яе асвоіла. Я вучылася настаўніцай, прыехала, выйшла замуж у Літве, у Вільні. Я працавала ў дзіцячым садку, гэта было зусім другое, іншае. А што было рабіць? Трэба было. Потым 5 гадоў на далёкім усходзе. Інжынер-эканаміст, я адносін да гэтага не мела. Стэрэатып такі жаночы, Я парушала яго. Я парушала таму, што ну трэба было. Вот трэба было і ўсё. Ну што ж, былі ў мяне яшчэ нарыхтаваны іншыя пытанні, але паколькі мы гаворым напярэдадні новага года, самы час зараз вось павіншаваць нашых слухачоў, нашых гледачоў з надыходзячым новым годам і пажадаць ім самага светлага і самага харошага. А што вы бы ім хацелі пажадаць? Ведаеце, мне здаецца, самае галоўнае, што хацелася б пажадаць нам усім, каб у кожнай сям'і збыліся самыя лепшыя іх пажаданні, каб кожная сям'я адчула, што яна падтрымана, асабліва сем'і
у яких шмат дзяцей, каб было прыемна сустрэцца ўсе радні. У мяне мала засталося радні, але мне заўсёды прыемна. Мае дзверы заўсёды адчынены, адчынены для людзей. І таму мне хочацца, каб кожны дом быў светлы, прыгожы, адчынены для людзей. Ну што ж, дзякую вялікі, і я далучаюся да вашых віншаванняў і нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была пісьменніца, паэтка Аліна Лігастаева. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.